Зараз бы в Беларусі у меня прыкладна было бы год примерно 0 канцэртаў. Там же ж пра Пуціна. А, што цэнзура? Фотокартачкі ў дзверы засоўвалі, гэта было з тэлефонамі. Супраць Лукашэнкі, я за апазіцыю. І ўсе казалі, Джэй Морс не рыба, не мяса. Бессэнсоўныя тэксты, што мы там рыфмуем тэлефонны спраўшнік. Я сам прыйшоў да Бабарыкі і прапанаваў свае паслугі, калі патрэбна будзе нейкае прасоўванне. А от тады, в 2006-м, я з Міленкевічам не сябраваў, мне не вельмі быў сімпатычны. Спяваю з задавальненнем свае расійскамоўныя песні на канцэртах і буду гэта рабіць, пакуль магу спяваць. Маніфест. Вітаю, гэта канал #IMBY і я працягваю свой праект «Гэта я». Сёння ў нас у гасцях апошні романтык, які не загінуў на танцполе. Цісні падабайку, падпісвайся на канал і мы пачынаем. Вова, па-першае, я хачу павіншаваць цябе з надыходзячым юбілеем. О, ты рыхтаваўся да інтэрв'ю, Я рыхтаваўся, і ў мяне ў самого быў юбілей у гэтым месяцы, таму я ведаю, што гэта такое. І маё першае пытанне традыцыйнае для маіх гасцей. Як здароўе, як энергія, як бадзёрасць духа? Слухай, ну, ты нагадаў мне, учора быў даволі смешная сітуацыя пасля канцэрта. Нейкі чалавек, даволі нецвярозы, такі, хтосьці з нашых гледачоў падышоў да мяне з такімі вельмі добрымі пачуццямі, падзякаваў за канцэрт. А ў меня учора было праблемы дагэтуль цягнуцца, праблемы са страўнікам праз джэтлаг, таму што, ну, па факту яму мы зараз уначы для нашага арганізму. І, ну, карацей, праблемы страўніка, я дрэнна сябе адчуваў учора і сёння. І так выглядаў, можа, трохі зялёны такі. Ён падышоў, кажа: «Дзякуй вялікі за канцэрт, ну гляджу, што стаміўся, ну уже 49 год», кажа мне чалавек. Дзякуй. Ну, не адзін я падрыхтаваўся. Ну так. Усе загуглілі. Да, не, слухай, ну насамрэч псіхалагічны стан залежыць ад фізічнага ў тым ліку. Я, напрыклад, не адчуваюся на свой узрост. Мне чамусьці людзі майго ўзроста кажуцца старэйшымі за мяне, калі я маю стасункі нейкія. Выглядаю на свой узрост, але дзесьці ўнутры я трохі маладзею. Ну як энергія, як справа з энергіяй? По-рознаму бывае, но апошнім часам вырулілася, таму што вось гэта ўся гісторыя з пераездам у Польшу незапланаваным. Ну, нармальна б'е па мазгам, і шмат хто з такіх рэлакантаў, як я, якія не планавалі, але вымушаны былі, стрэсуюць час ад часу. Некаторыя нават п'юць всякія там празакі, вось гэтыя всякія штукі. Я ніколі гэтага не рабіў, і былі часы, калі было даволі цяжка. Час ад часу і зараз бывае цяжка і сумна, але з большасці апошнія паўгады, мне падаецца, ўжо больш-менш роўна, і планы, і хочацца рабіць, і робім, і ўсё падабаецца, і хочацца жыць далей. Таму мне падаецца, у маі 47, калі я прыехаў у Польшу, і маі 49, амаль што 50, як зараз, так і мне зараз маладзей, чым 2 гады таму. Я магу запытацца, колькі ў цябе было канцэртаў за мінулы год? Можаш, але мне трэба лічыць, ну, дахрэнішча. Дахрэнішча? Таму што я, ну, амерыканскі адзін тур было штук 10, мне падаецца, у мінулым годзе. Ну как, давай так, калі параўноўваць з тым, што было калісьці да 20-го года ў Беларусі, то значна менш. Але з тым, што магло бы быць зараз, калі б я зараз застаўся ў Беларусі, зараз бы ў Беларусі у меня прыкладна было бы год примерно 0 канцэртаў. Так што норм. Ты па-ранейшаму з'яўляешся прафесійным музыкам? Я маю на ўвазе, што... Я ніколі сябе так не клікаў. Музыка плаціць за твоё жыццё? Я жыву за кошт музыкі і яшчэ трохі зараз за кошт тэатра, таму што мы уже больш за 2 гады, не больш, а дакладна вось 2 гады будзе ў траўню. Працуем з купалаўцамі вельмі цесна, робім разам тэатральныя імпрэзы. Зрабілі спектакль паводле кніжкі Максіма Знака «Закамерон». І ўжо 2 гады іграем гэты спектакль. І таксама прыносіць грошы, я пішу песні для спектакля. І калі нічога не зменіцца, падаецца, мы запланавалі з купалаўцамі яшчэ адзін спектакль, у які яшчэ патрэбна будзе запісаць песні. А пакуль мы з гэтай темы не саскачылі, хочу сказаць, што песні для «Закамерона» зараз выходзяць асобным саундтрэкам, як альбом Джэй Морс. Яны з'явяцца ў траўні 21-го на дзень палітвязня. Мой праект, ён пра найноўшую гісторыю Беларусі, таму зараз мы з табой сядзем у машыну часу і паедзем у тыя часы, калі, як казаў Ігор Варашкевіч, калі зямля круцілася спецыяльна для цябе.
Да, вселенная закручивалась вокруг тебя. Ну, мы пачнем з самага цікавага перыяду, з твайго рытм-н-блюзаўскага перыяду, калі вы супрацоўнічалі з Максам Івашыным, адным з найлепшых клавішнікаў у гісторыі Беларусі, я лічу. Вось раскажы мне пра гэты перыяд, калі вы яшчэ не былі вядомымі. Я не чуў гэтай назвы Джэй Морс ніколі да того моманту. Дзе вы выступалі, дзе вы записываліся, дзе можна было вас пабачыць, пачуць, вось калі вы пісалі ваши рытм-н-блюзавыя песні? Слухай, ну давай так, рытм-н-блюзавы перыяд гэта, як ты кажаш, гэта альбом, які нават у афіцыйнай дыскаграфіі, напрыклад, калі ты лічбовыя пляцоўкі паглядзіш, Spotify альбо іншыя, іх там гэтага альбома там увогуле няма. ЛСД Лічай. Гэта нават не першы. Асарці. Першы быў, да, першы быў, ЛСД Лічай альбом увогуле не выйшаў. Яго не існуе. То есть мы яго афіцыйна не выдавалі. Ён ёсць у запісы, але мы не выдавалі яго ніколі. Ну, большасць з нас ведае гэтай песні по альбому Монтевідео, дзе... Некаторыя там, але сама песня ЛСД Лічай ніколі не выходзіла афіцыйна. Так дзе можна было вас пачуць, напрыклад, у 2001 у 2002? У 2001-2002 годзе мы першым годзе мы ладзілі гэты альбом Асарці зрабілі, калі ўжо пазнаёміліся з Ромай, падаецца. Але яшчэ не супрацоўнічалі. Рома Арлоў я маю. Ну, натуральна, конечно. Да, і мы запісалі гэты альбом сваімі сіламі. Я, мой сябра і дагэтуль, дарэчы, сябра і аднакурснік Артём Лідоўскі. Он зараз жыве ўжо больш за 10 год у Аўстраліі. Мы проста, як студэнты-юрысты, высветлілі, што ў нас ёсць агульнае хобі і зрабілі такі альбом з некаторымі беларускімі музыкамі, якія нам дапамагалі. З намі, дарэчы, тады працаваў хутчэй Косця Гарячы, таксама буйны беларускі піяніст. Іншыя музыкі, у нас быў кантрабас у гэтым альбоме. Але мы па-ранейшаму адчувалі сябе проста студэнтамі-юрыстамі, у нас не было мэты станавіцца музыкамі. Гэты альбом як хобі быў запісаны. І аднойчы толькі, калі у майго сябра і суаснавальніка Джэй Морса Артёма Лідоўскага быў юбілей, нейкі там 25, падаецца, год яму было. Мы зрабілі адмыслова адзін толькі канцэрт. Тады клуб гэты называўся, падаецца, Тоннель. На праспекце Пераможцаў знаходзіўся, падаецца. Мы сыгралі адзіны канцэрт, але ён ёсць запісаны. Паканальны гук, відэо. І ён змантаваны, ён ёсць у мяне на маім прыватным YouTube-канале, я яго ніколі не публікаваў. Ён такі, як дамашні фотоальбом для нас. То бок вы былі насамрэч такі андэрграунд, про які ніхто не Ніхто, ведаў. да. Не было канцэрту. Першы альбом гэта быў у межах хобі запісаны, ён ёсць, то есть ёсць і аўдыо, і відэосведкі гэтага перыяду, але яны, як кажу, прыватны фотоальбом. Вось. А што тычыцца менавіта, калі мы сталі больш-менш вядомымі, гэта, дарэчы, вось першы сінгл, які мы выпусцілі, это веб-дызайн. І, дарэчы, на гэтым сінгле і працаваў Макс Івашын, які зрабіў гэту вельмі незвычайны для такого кшталту, такого гатунку музыкі, такую партыю на клавішах. Ну, слухай, вы, пэўна, самі разумелі, што з тэкстам... Не, вашы рытм-н-блюзаўскія песні вельмі люблю, яны крутыя, але я не думаю, што яны бы трапілі ў такую мас-ратацыю, там, тэксты кшталту «За окном шизофрения, в комнате блюз» ці то, что было вчера ЛСД Лічай. Я так не уяўляю гэтай песні у радыёратацыі. То бок вы, пэўна, разумелі, што трэба рабіць новы. Перыяд хобі, мы просто рабілі гэта самі для сябе. За окном шизофрения, а в комнате дождь. Я излил свою любовь, мне больше нечем помочь. Я снова полусвободен, как в маршрутном такси. Змянілася ўсё, калі вось Рома з намі стаў іграць, Рома Арлоў. А Рома заўсёды быў беларускамоўны? Ну, у Ромы папа, Владимир Арлоў. Не, ну я натуральна... Нет, ён даволі добра валодае расійскай мовай. А вы зносіліся на якую мову? Па-рознаму, больш па-расейску. Сапраўды? Да, я хлопчык, які вырас в Пінску, где беларускую мову сапраўдную, класічную, толькі было слышаць па радыё, потому что пінская гаворка увогуле іншая, гэта хутчэй суржык. Вось паўночны захад Беларусі, вось адкуль я паходжу, там мясцовыя гаворкі, яны больш падобныя на украінскую мову, чым на беларускую. Слухай, гэта вельмі цікавы момант для мяне, бо я заўсёды думаў, як вось, ну, ты можаш там гадзіну ці паўгадзіны паразмаўляць з чалавекам, ты там, напэўна, кажаш яму там па-расейску,
табе адказвае па-беларуску? Не, Рома нормально в гэтым сэнсе, калі, дарэчы, гэта маё правіла. Калі б ты мне звярнуўся зараз па-расейску, мы б з табой в інтэрв'ю б вели па-расейску. Не, ну это натуральна. То ж самае Рома. Я просто думаю, што Рома 100% беларус, Не, ён можа, але ён калі, ну, ён нармальны чалавек, калі ему звяртаюцца па-расейску, то ён звяртаецца да цябе да? па-расейску. У нас ввогуле не было ніякіх Слухай, вось праблем. гэта цікава. Я заўсёды думаю, Я, дарэчы, я лічу, што гэта вельмі правільны падыход, таму што, ну, Не, ну ёсць людзі кшталту, напрыклад, Лявона, якія заўсёды гэта яго выбар. Ну, Лявон, для мяне Лявон гэта не такі чалавек, які можа себе пазволіць любыя правілы для сябе. І яму, ну, то есть, калі он лічыць так правільна, для Лявона так правільна. І вось Лявон, калі з ім, Лявон, гарэчы, па-расейску табе не адкажа ніколі. Вось. Я думаю, што Роман такі ж. Некаторыя выключэнні, калі расійскія журналісты бралі інтэрв'ю у Вольскага, тады ён адказваў па-расейску, гэта норм. У Беларусі ён гэтага не робіць, і мы, калі з Ромай пачыналі стасункі толькі тады, мне было лягчэй па-расейску тады, таму што я ж кажу, я беларускую мову ведаў толькі са школы, а ў жыцці у нас на поўдні, на заходнім Беларусі яго ніхто не выкарыстоўваў увогуле. Вось, але з часам, дарэчы, дзякуючы і Роме, і ўплыву яго бацькі, з якім я знаёмы. Вы пачалі пісаць беларускамоўныя песні? Прыкладна столькі гадоў ведаю Рому, сколько яго бацьку. Да. Пад уплывам сталі з'яўляцца беларускамоўныя песні, спачатку роміную тэксты. Так была першая, ці не? Так, цік-так была, мне падаецца, адна з першых, але я ўжо дакладна не ведаю. Пераклад песні «Глядзі» быў тады, а потом «Маё сонца» быў пераклад на беларускую мову. Да. Пайшло. А потым я сам стаў пісаць беларускія тэксты, і дагэтуль, напрыклад, альбом, які мы зараз рыхтуем, ён цалкам беларускамоўны, і наступны таксама, які ўжо таксама ў працы, і там будзе большая частка беларускамоўных песен. Просто такі перыяд, што хочацца у адказ на знішчэнне беларускай культуры на радзіме, ее неяк падтрымліваць звонку, знадворку. Ты помніш той момант, калі ты адчуў сабе насамрэч папулярным, знакамітым? Ну, гэта прыкладна 2005 можа год, 2006. Нават не трэці? Не, ну, трэці гэта калі па радыё стаў веб-дызайн, там айсбергі, «Глядзі» стала граць. Ну, у вас жа ўжо былі сур'ёзныя канцэрты? Не, былі, канешне, але калі ты выходзіш на вуліцу, і цябе проста пазнаюць на вуліцы. Гэты момант. 2005-2006 год. Гэта было маё наступнае пытанне. Як ты сустрэў гэтую папулярнасць, калі ўжо паход у краму за хлебам, які іншы? Ну, смешныя былі гісторыі, да, калі стаіць чарга ў магазине, у краме ты нешта купляеш, і там типа прадаўшчыца спачатку просіць там аўтограф, а людзі чакаюць. Говорит, этот, веслоухая принцесса. Не ёмка так, да. Ну да, прыкладна 2005-2006 год, перыяд медных труб я їх тебе ведалі, як Вову Пугача, ці казалі, вось гэты жморз, ці гэты там веслоухая принцесса, вось як гэта было? Спачатку менавіта як гурт, да, спачатку ніхто там не разбіраўся, як каго з нас клічуць у гурце. Спачатку як гурт, а потым уже калі ты становішся не спринтерам, а стаерам, калі ты на доўгі час прысутнічаеш у гэтай прасторы шоу-бізнесовай, уже людзі пачынаюць разбірацца, як каго клічуць. Вось раскажы, што такое папулярнасць па-беларуску? Як у Беларусі? Што такое адчуваць сябе зоркай у Беларусі? Як гэта? Ну, шоу-бізнес Беларусі не надта... Не надта, гэта мякка сказана. Не надта развітая галіна гаспадаркі, да, народнай. Таму гэта не тое, што быць там мегапапулярным там у заходняй Европе, нават у Расіі или ў Украіне. Гэта трохі менш і па прыбытках, і по ўзроўню жыцця. Беларускія папулярныя музыкі, яны нічым не адрозніваюцца па ўзроўні жыцця ад сярэдніх бізнесменаў. Ну, я помню гэтыя вашы канцэрты, як ты ўзгадаў, прыкладна 5-6 год, гэтыя дзяўчынкі з плакатамі перад сцэнай у розных гарадах. Вы ж маглі прыехаць у любой город Беларусі, і вы натуральна там з два аншлагі былі як... Ну, мы прыкладна так і рабілі. Не параўноўвай. Мне падаецца, з года 2004-2005 сталі гэтый рабіць. Сталі рабіць гэты туры беларускія. Па розных гарадах, калі яшчэ інфраструктура нават была не вельмі развітая на пляцоўках па-за Мінскамі абласных гарадоў. І калі гэта ўсё толькі пачыналася, не толькі ў нас, а ў шмат якіх другіх гуртоў, і ты от бачыш, як з цягам 5годзяў, 10годзяў у разных пляцовак па Беларусі паляпшаецца інфраструктура, абсталяванне, падыход больш прафесійны становіцца. То есть у нас на вачах пабудавалася такая музычная інфраструктура, якая дазваляла гастраляваць, ну там до 20-го года. Колькі быў максімум канцэртаў за месяц? Ну, мне падаецца, што там калі браць нейкі снежань гэта ўвесь час
самый такі месяц. Ну, мы без корпораў. Я разумею, ты про... Ну, калі гэта тур, то, может быть, і 10 тур. Білетных канцэртаў 25, ну, не рабілі ніколі. 10 канцэртаў у месяц. Ну, для Беларусі 20 у месяц гэта насамрэч нешта А нерэальнае. вось, дарэчы, снежань гэта магло быць 25. Ну, з корпорамі, натуральна. Конечно. Вы ж былі самыя, вось, як, пэўна, як без білета там, і крамбамбуля. Прыватныя імпрэзы гэта шмат, да, гэта шмат Гэта быў прыносіла грошаў. Да. вялікі. Гэта такі сезонны бізнес, але прыносіў шмат грошаў. Да. Не магу не спытацца пра дзяўчынак. Вось Вольскага пытаў і цябе спытаюся. Ну, раз Вольскага пытаў. Ну, ты ж галоўны секс-сімвал быў нулявых. Раскажы, як там, як паклонніцы, як Ніколі, фанаткі. ну, па-перша, ніколі так не лічыў, і мне падаецца, ніхто мне такога ніколі не казаў. І па-трэцяе, ну, мне стаўленне да дзяўчынак до таго, як я стаў музыкай, там больш-менш вядомым, і пасля гэтага не вельмі адрознівалася. То есть Ну, фанаткі даставалі, як там... У нас наша публіка даволі выхаваная всегда была, даволі інтэлігентная. Не чакалі каля пад'езду? Яны, нет, ну там і фотокартачкі ў дзверы засоўвалі, гэта было з тэлефонамі, гэта было ўсё, Ну, конечно. конечно. Але я, ну, для сябе лічыў непрымальным гэтым карыстацца, ніколі. Ну, не, вы можете верыць мне, можете Не, ну... Я ніколі не карыстаўся, я ніколі не ставіўся да людзей, якія паважаюць цябе, твою музыку, як да, ну, некага аб'екта, які можна скарыстацца. Ну, мне гэта... Не, ну гэта мяне насамрэч гэта было абсалютна ніколі не нармалёвая было. пазіцыя. Ну, можа і нармалёвы, просто для мяне асабіста гэта было трохі непрымальна. Ну, хтосьці... Ну, у меня, ну, сумленне не пазваляла так ставіцца да Хтосьці людзей. да, хтосьці не. Слухай, а якім быў тебе самы вялікі канцэрт? Натуральна, ты зараз кажаш там рок за баброў ці лідбір. Не, калі не фестываль, а менавіта Джей Морс. Сольны? Да, сольны Джей Морс, Ну, самы гэта вялікі. ў межах аднаго тура ў 2010 годзе. Два канцэрта ў дварцы спорту беларускім. Пачатак тура. Это 5000 недзе, Прыкладна, да? Прыкладна 5000. 4 было, і на апошнім было 5. Але Мінск-арэну вы ніколі не Не, збіралі? мы па квітках Мінск-арэну не рабілі ніколі, і, шчыра кажучы, і не было ніколі жадання, таму што яна вельмі па гуку не падыходзіць да вялікіх канцэртаў. Ты альбо прадаеш 15 000, і тады там больш-менш нармальны гукай. Але як рабілі іншыя беларускія музыкі, просто каб, ну, пацешыць эга, прадавалі там 4-5 сектароў. Ну, як Саладуха рабіў, да, там кавалачы. Просто каб напісалі, што я быў Я сабраў Мінск-арэну, да. І ў гэтым няма сэнсу, таму што гук дрэнны. 1 студзеня 2005 года з'явіўся сумна вядомы закон пра 75%, і чалавек, які працаваў на радыё ў нулявы, ён мне сказаў, што ахвярамі гэтага сталі ў першую чаргу слухачы радыё. Гэта быў яшчэ перыяд праз паўгады пасля чорных спісаў. Шмат хто, ну, амаль усе не маглі трапіць туды. Але ён назваў мне менавіта два імені, гэта без білета і вы. Сказалі людзі, якія выйгралі ад гэтага закону больш за ўсё. Таму што вы атрымалі нейкі нерэальны радыёратацыю пасля 70, вось гэтага 75%. Яму віднее, ну, што я магу сказаць. Ніхто з нас не ведае, што б з намі было і з намі, і з, як ты кажаш, без білета, калі б гэтага закону не было. Гэта трэба нейкую альтэрнатыву. Ты вось скажы, ты ўдзячны гэтаму закону ці не? Я ўдзячны таму, што ў мяне хапала, у мяне і маёй каманды хапала сіл рабіць тое, што мы робім, і верыць тое, што мы робім. І калі б не было гэтага закону, мы б працягвалі гэта рабіць. Як бы ў нас склаўся лёс, мы не ведаем. Але ён падштурхнуў вас. Так... Напэўна, гэта магло паспрыяць. Так не дрэнна вас так падштурхнуў. Напэўна, гэта было не насуперак нашай кар'еры. Што б з намі было, калі б не было гэтага закону, ну мы ж пачалі сваю творчасць задоўга да яго ён выйшаў. І не па тое, што, о, хлопцы, глядзіце, які закон, давайте музыкай займаемся. Не, ну натуральна, конечно. Гэта не так было. Напэўна, наш лёс быў бы складаны. Ну, гэта кажуць буст, гэта быў вялікі буст. І я не магу зараз не абмінуць гэтую тэму. У 2006 выбары Лукашэнкіны, там трэці ці якія, калі вось гэта за Беларусь была, да, і вас, наколькі я помню, спрабавалі засунуць у гэты за Беларусь, і вы адмовіліся. І вы усе там вам паапладыравалі. Да мы шмат разоў адмаўляліся. Але потым быў гэты сумна вядомы выпадак на рок-каранацыі, калі быў Міленкевіч, і вы пайшлі з яго, вы сказалі, што это вы не... Гэта, ну, у нашых вачах было прыкладна тое ж самае, што рабілі праўладныя. Ну, слухай, гэта ўжо прайшло роўна 20 год. Ты ж самай тэхналогіі. Да. 20 год з таго моманту. Калі зараз ты ўзгадваеш ту сітуацыю 2006 года, ты зараз неяк
адчуваеш, што ты, калі бы на машыне часу вярнуўся, ты бы Зрабіў дакладна той ж самае. тое ж самае зрабіў? Дакладна той ж самы, да. То бок не... Не, я, калі гэта музычная прэмія, і калі яна скарыстоўваецца на выбарчую кампанію канкрэтнага кандидата, а ў мяне нават не запыталіся, ці падтрымліваю яго. Ну, гэта так не робіцца. Калі вы мне прапануеце паўдзельнічаць у кампаніі выбарчай, скажите мне про гэта. Я прыму рашэнне і скажу вам так ці не. Напрыклад, у 2020 годзе я сам прыйшоў да Бабарыкі і прапанаваў свае паслугі, калі патрэбна будзе нейкае прасоўванне. А от тады, у 2006 я з Міленкевічам не сябраваў, мне он не вельмі быў сімпатычны. А каго ты падтрымліваў на тых выбарах? На той момант я не вельмі, я, як большасць беларусаў, жыў паралельным жыццём з палітыкай. Асабліва ў тым узросце, у якім я знаходзіўся. А як і большасць беларусаў, ось такі халодны подых улады, які показаў свой аскаў, мы убачылі бліжэй до 2020 года. У мяне ёсць... На той момант я нават увогуле про гэта не думаў. Мне і ўсяго гурта зрабілася такое пачуванне, што намі карыстаюцца. Можа, у добрых мэтах, але я падкрэсліваю, зрабіў бы тое ж самае. Мне вельмі тады пагоршыліся адносіны з калегамі. Там пра мяне калісьці нешта напісаў і Саша Кулінковіч тады, што не падтрымаў наш дэмарш. Дарэчы, мы з ім амаль што да самай яго смерці сябравалі даволі моцна, нягледзячы на гэта ўсё. І з Лявонам тады ён таксама нас расчараваўся ў нас, але мы дагэтуль зараз сябруем. Час расстаўляе ўсё па сваіх месцах. У мяне ёсць адчуванне, што тады ў нулявыя усе чакалі ад вас гэтага крока. Усе хацелі, што гэта яны нашы, яны свае. Ну скажы, я супраць Лукашэнкі, я за апазіцыю. І ўсе казалі, Джэй Морс не рыба, не мяса, яны хацяць і гэтым, і гэтым. Я не хачу быць закладнікам чужых мар і кланавасці. Я ніколі не любіў кланавасці. Я ніколі не любіў тусовачкі. Калі за 3 месяца да чарговых выбараў, як падснежнікі, з'яўляюцца нейкія кандидаты, якія з цягам 5 год нічога не рабілі, становяцца кандидатамі і уплываюць на чарговае пакаленне маладых людзей, рамантызуюць гэта ўсё. Я гэта так не бачу. Сябры, калі вам падабаецца мой праект, калі вам падабаюцца мае кнігі, калі вам падабаецца наогул усё, што я раблю, вы можаце падтрымаць мой праект і заданаціць мне праз платформу Buy Me a Coffee. Спасылка ў апісанні да гэтага роліка. Не магу не спытаць у цябе пра песню «Веслоухая прынцэса». І, наколькі я ведаю, это нават не твоя песня, это Барыса Штэрна песня, так? Ну, не зусім так. З Борей мы сябравалі, калі яшчэ Джэй Морс толькі з'явіўся. Ён добры паэт, ён мне шмат сваіх вершаў паказваў. І нават мы з ім зрабілі з таго часу больш, мне падаецца, 10 песень уже разам. А што тычыцца менавіта, некаторыя песні зроблены цалкам на яго сцихі, а што тычыцца «Веслоухай прынцэсы», то толькі прыпеў зроблены на яго верш. Менавіта «Пацалуй меня украдкой», «Веслоухая прынцэса», да. То есть он тебе зачапіў? Цалкам прыпеў, да. А куплеты я дапісаў свае, і атрымалася такая абсурдная, нелепая песня, якая як не клалася арганічна ў наш рэпертуар песенны, так і не кладзецца дагэтуль. Але яна вельмі запомнілася людзям. Вас як толькі не крытыкавалі за яе, і деградацыя, і там, я не ведаю нават, якія яшчэ былі кампліменты. Я глядзеў некага папулярнага расійскага блогера, у яго цыкл серыі называўся «Самыя ідыёцкія тэксты в поп-музыкі», і гэта песня там таксама у яго была. Так. Ну, гэта прыкладна тое ж самае, што ў нас на сайце раздзел «Дзецкая». Гэта такі даволі звязаны проста з тым, што мы былі маладыя, і нам хацелася проста правакаваць усё навокал. Каб все навокал траслося вокруг нас. Ну, то бок, гэта не твае радкі, але ты пабачыў чыесьці... Мне падалося, што гэта вельмі правакатыўны тэкст, і было б даволі цікава зрабіць такую максімальна нелепую песню, а мы зрабілі, і яна даволі паспяхова прапрацавала пэўны перыяд, і дагэтуль шмат, напрыклад, учора на канцэрце падхадзілі ў канцы і прасілі яго сыграць. Але учора гэта было не вельмі, мне падаецца, не пасавала да сітуацыі, таму мы учора не ігралі.
Але час ад часу мы часцей на прыватных мерапрыемствах іграем, на квітковых канцэртах радзей, але все роўна прыходзіцца, таму што людзі яе патрабуюць. Разгонім тэму крынжаціны. Шмат гадоў назад быў такі невялікі сайт, праект беларускай большой разніцы, дзе цябе запрасілі і была пародыя. Гэта я не ведаю, як нават назваць, гэта настолькі было дрэнна, што у мяне быў іспанскі сорам. Вось, і там сэнс, калі вы можете паглядзець гэта на Ютубе, гэта нават не варта тых хвілін, якія там былі зняты. Сэнс пароды быў у тым, што песні Джей Морс гэта просто такі рандомны набор словаў, што Вова Пугач просто бярэ і просто ты рыфмуеш просто... Справачнік, да. Телефонны, да. І ты быў там, і вось ты праглядзеў усю гэту пародыю. Вот што ты адчуваў у той момант? Вось як твоё унутранае... Гэта не так. Калі мы здымаліся, мы не бачылі пародыі, там же нам не паказвалі. Мы просто прыехалі здымацца, адзнялі свае... То бок ты нават не бачыў рэзультата гэтага? Нет, я бачыў, но я бачыў загадзя. Мне просто даслалі, каб я паглядзеў. Сябры, так просто атрымалася, што сябры мае мелі дачыненне менавіта да вось гэтага прадакшана, я просто пабачыў. Ці бачылі гэта другія іншыя беларускія артысты, якія ўдзельнічалі ў гэтым праекце, не ведаю. Мне было даволі складана ацэніць гэта творчасць, тому што для мяне была зразумела асноўная думка, што яны сцябуць там складанасць і замыславатасць тэкстаў Джей Морс. Окей. Ці гэта было прафесійна зроблена на ўзровень таго часу тэлевізійны? Мне падаецца так. Зараз гэта выглядае архаічна, я з табой згоден. Ты про то, як загрыміравалі чувака, які рабіў пародыю на цябе. Ось па шкале крынжа, наколькі гэта быў крынж? Мне на той момант 2000, які быў 5, 6, 7, падаецца, можа. На той момант мне ўвогуле так не падавалася. А зараз гэта просто ўжо архаічна выглядае. Ты палічыў, што гэта папулярнасць, там Іван Ургант, там Цыкала, там усё. Не, мне было цікава з'ездзіць да іх студыю і з імі паздымацца. Што тычыцца пародыі, мне падалося, што яна, ты ж просто разумею той факт, што вось і да гэтай праграмы мы ж ведалі дакладна, за што нас у асноўным крытыкуюць. Менавіта за тое, што мы нібыта робім бессэнсоўныя тэксты, што мы там рыфмуем тэлефонны справачнік. Гэта ж з'явілася і стартанула не з праграмы «Вялікая розніца». І просто калі... Яны дабілі стэрэатып. І яны просто развілі гэты стэрэатып, я так гэтага так і аднёсся. Окей, вы взяли стэрэатып, які ёсць, і просто вклалі ў гэта $50 000 у ролик. Окей. Добра. У вас у рэпертуары ёсць такая адметная песня, супер сентыментальная, эта песня «Снілась». А наколькі я ведаю гісторыю этой песні, это дзяўчынка прыходзіць на могілкі да свайго брата, які загінуў у Югаславіі. І ты спяваеш гэтую песню ад тэкста гэтага брата, які загінуў, так? Наколькі я разумею. Снилось, наверное, верить так хочется, сыпало небо живыми тюльпанами, звездам дарили свое одиночество, звезды привыкли к большим расстояниям. Атмосфера такая, докладного сценара, не такого, як ты... То есть можно такі сцэнар дадумаць, але калі я придумаю песні, я беру тэму, беру атмасферу, звязаную з гэтай тэмай. Але мне не было... То есть я не могу рассказ по гэтай песні составить с падзеямі. Там же ідзе тэкст на сербскай. Прыкладна, да, прыкладна то. Яна расказвае, наколькі я разумею сербскую мову, дзяўчынка расказвае свайму брату про то, як яна там хадзіла кудысьці. Так. На эту песню меня натхнілі падзеі тады звязаныя з Югаславіяй. Але гэта вельмі так схавана, што не ведаючы гэтага ўсяго... А я ніколі не любіў распавядаць гісторыю ў песнях. Гісторыю патрэбны мне, каб натхніцца і напісаць песню, але мне не патрэбна чалавеку ее перасказаць. Не, ведаеш, які момант? Без гэтай гісторыі і з гэтай гісторыі гэта дзве зусім розныя песні. Гэта ўжо маркетинг, а не музыка. Можа, так і есть. А мне не было такой пэўнай задачы зрабіць, каб людзі
менавіта вось понялі, пра што гэтая песня. Вось і што мяне натхніла на яе, пра што там спяваецца. Вось не было такой задачы. І я табе скажу, што 90% людзей нават не здагадваецца, пра што я. Так натуральна, я думаю, 99% сотка не Вось. здагадваецца. І даволі часта ее пытаюцца на канцэртах, не гледзячы на гэта. Калі б я дабіўся таго, каб все ведалі, што мяне натхніла б на эту песню, і яна б лепей ад гэта не стала. Ну, яна зусім па-іншаму. Яна робіцца зусім іншай песняй пасля таго, як ты ведаеш гэту... Для мяне вось гэты полутона важнее, чым плакатна в лоб расказаная гісторыя. Добра, ну тады я не ведаю, як задаваць наступнае пытанне, а я помню Пропускай, скіпаць. Не. Гэта дэпрэсіўная зіма 10-го года, плюс яшчэ гэтыя выбары былі, і падчас гэтых выбараў выходзіць ваш альбом «Электричество». Ну так. І я ў ту дэпрэсіўную зіму пераслухаў яго пэўны раз, я не знаю, 200, 300, шмат. Я яго просто вот, круціў днём і ноччу. І вось у мяне адклаўся гэты радок «Или сесть поезд Дразды-Иркутск». І вось гэтыя выбары, як бэкграунд усяго, я думаю, это некая такая палітычная сатыра, бо Дразды у нас асацыяцыя, гэта Александр Григорьевич, наперш, а Иркутск это як, я не знаю, Сібір, там, як декабрыстаў у Сібір саслалі. Што я прачытаў гэта як Лукашэнку з Драздоў мы сашлем у Иркутск. Я побачыў гэта так. Не, гэта хутчэй на той момант можна так гэта растлумачыць. Можна так растлумачыць. Але мне падаецца, на той момант для мяне гэта проста важна, што лірычны герой кудысьці дзенецца. Закрыць свой дом і не найти ключа. О. І яшчэ ў гэтым альбоме ёсць радок «Пуцін на голубом бугаці». Так. Адкуль гэтая асацыяцыя? Дарэчы, вельмі смешная гісторыя была. Мы в мінулым годзе было 15 год гэтаму альбому. І, дарэчы, у гурта Джей Морс выйшаў альбом «Электричество» на вініле. Я про это... Реклама. Так да. Это у нас рекламная інтэграцыя. Бесплатная рекламная інтэграцыя. І мы ў мінулым годзе вырашылі зрабіць яго перавыданне. Мы зрабілі цалкам рэмастерінг, ён выйшаў на лічбовых пляцоўках. І адначасова з гэтым вырашылі зрабіць вініл. І на поўным сер'ёзе нехта прапанаваў, давайте гэту песню выдалім. Там же ж пра Пуціна. А, што цэнзура? Не то, что цензура, а як гэта мы зараз будем про Путина да, что про Путина. И ведаешь, что мы подумали, отмовились. Ну, то есть, свое минулое, то есть, у гэтай песні няма праслаўлення Пуціна, і не было ніколі. Просто як нейкі камічны персонаж там, калісьці просто камічны, зараз гэта, як пра Гітлера камічнае спяваць уже так выглядае. Зараз бы я такую песню, можа, так і напісаў, але тады яна выглядала просто як камічны персонаж. І я адмовіўся гэта все выдаляць, потому что гэта часта нашай гісторыі. Я подписываюся дагэтуль за кожную нашу песню. Мы гэта не выдалілі, гэта ёсць. Гэта ёсць, больш таго, мы друкавалі гэтыя вінілы у Эстоніі. І эстонцы ж разумеюць халера расійскую. Калі яны рабілі гэтыя вокладкі з гэтымі тэкстамі, яны бачылі, што там напісана. А, там яшчэ тэксты былі. Конечно, там, да, і все нормально. То есть, я вырашыў, што не трэба кожны раз, калі нешта змяняецца ў свеце, сваё мінулае мяняць. Абсолютно. Я недавно был на концерте Евгена Хаўтана з Брава, і ён же супраць антываенны, ён пераехаў жыць у Ізраіль. Ён спявае, гэта як ён бы, у яго ў кожнай другой песні ёсць слова «Москва». Як бы ён пачаў выразаць песні са словом «Москва» ці слова «Москва» са сваіх песень. Да. Гэта натуральна. Я не адмаўляюся ніколі, а чаму вы па-расійску спяваеце на канцэртах? Таму што мы большую частку песен калісьці напісалі на расійскай мове. Я буду спяваць. Калі не хочаце, не прыходзьце на канцэрт. У нас гурт білінгвал. То ж самае. То есть, так атрымліваецца, што зараз, дарэчы, больш на беларускай, але ж я спяваю з задавальненнем свае расійскамоўныя песні на канцэртах і буду гэта рабіць, пакуль магу спяваць. Маніфест. Уладзімір Пугач і гурт Джей Морс з'яўляюцца неад'емнай часткай найноўшай гісторыі Беларусі. А лепшы даведнік па ёй – гэта моя кніга #IMBY. Набыць яе вы можете па спасылцы ў апісанні да гэтага роліка. Літаральна учора я ўзгадаў адну сумную гісторыю, звязаную з гуртом Джей Морс. У вас была такая кампанія «Сэрца жыве». Я нават помню імя гэтага хлопчыка, Міша Ларен. Вы збіралі яму на сэрца і зрабілі гэту аперацыю, і ён памёр літаральна праз 2 месяцы пасля яе, наколькі я помню. Што ты можаш расказаць пра гэту гісторыю? Ці ёсць нейкія ўспаміны? Такая сумная сторонка.
звязанае з лёсам чалавека, цэлай сям'і, у якой таксама мы паўдзельнічалі, таму што да, мы збіралі грошы на то, каб зрабіць аперацыю па перасадкі сэрца гэтаму хлопчыку. У яго был брат яшчэ да гэта, які таксама з такой жа хваробай быў. І мы вельмі надзеяліся, што мы мелі надзею, што мы збярэм гэтыя грошы, мы зрабілі адмысловы праект, напісалі песню «Сэрца жыве», якая існуе. Адліга. Адліга, да, яна назавецца «Адліга», гэтая песня. Мы её некалькі разоў выдавалі. Адліга, я стану зроком, я стану слыхом, вачами крануцца і ледзьве дыхаць. А потым гэтая песня ўжо ў іншай зусім апрацоўкі у нас трапіла ў альбом «Аквамарин», падаецца. Вось, і дагэтуль мы её спяваем на канцэртах час ад часу. І ну вось такі хлопца няма, а песня засталася. Можа, якімсьці чынам камусьці яна проста эмацыйна як-то падтрымкай будзе, не ведаю. Для чагосьці музыка існуе ў гэтым жыцці. Гэта быў вельмі круты мув з вашага боку, а вы яшчэ рабілі нейкія такія праекты, акрамя Мішы Ларына? Ну, збіралі грошы, дапамагалі збіраць грошы на нешта? Ну, я увогуле даволі доўгі час працаваў як амбасадар дзіцячага фонду ААН у Беларусі. І мы шмат праектаў зрабілі, звязаных з падтрымкай дзяцей, у тым ліку і збор грошаў і так далей. Іх было даволі шмат гэтых праектаў. Але такіх, каб я адмыслова пад нейкі праект запісаў, прыдумаў новую песню, такого больш не было. Ёсць фільм «Ангелы не спят» пра тое, як мы ездзілі ў дзіцячай калоніі і распавядалі, як там дзеці знаходзяцца, і распавядалі падрабязна пра тое, як яны туды траплялі, хто ў гэтым насамрэч вінаваты. Ён ёсць у вольным доступе ў Ютубе, завецца «Ангелы не спят». Можна таксама паглядзець. От чамусьці мне ўзгадалась пра гэта. Дякую. Мы здымаем гэты выпуск у Філадэлфіі. Володя, ты заўважыў, як сонечна сёння? Вось не дарма людзі кажуць, што it's always sunny in Philadelphia, колькі сёння сонца. Ну, не always sunny, потому што пазаўчора ливень быў. Калі мы ехалі з аэрапорта, быў ливень, але менавіта сёння так. Сёння прыйшло добрае надвор'е, вельмі, ну, для мяне вельмі увогуле падабаецца вось такая усходняя паўночная амерыканская прырода. І у вас, у Масачусетсе мне, у Нью-Хэмпшыры, вось вельмі люблю такое всякое. А у цябе ёсць якая-небудзь песня пра сонца? Ну самае відавочнае гэта вось гэта. Прабач, каханая, наўрад ці я змагу цябе здзівіць. Мы маем цвёрдыя характары, даводзіцца плаціць. Всё гэта стомаю тлумачыцца, змываецца вадой. Глядзі, правайдеры змагаюцца за права быць з табой. Знаёмся, гэта маё сонца. Знаёмся, это моё солнце. Знаёмся, это моё солнце. Знаёмся, это моё солнце.